партнер программы – компания МТС. Якостная и надейная мобильная сувязь по всей Беларуси. День добрый, панове! Знаёмцеся! А былое мястэчка, а сёння вёска Падароск, Ваўкавыскі район, Гродзенская область, Республика Беларусь. Вёсачка Падароск, панове, яна размясцілася якраз на беразе вось гэтай цудоўнай рэчачкі Зяльвянка. І вось гэта рэчачка Зяльвянка, панове, яна вельмі такая цікавая. Яна што ўніз па цячэнню, а што ўверх па цячэнню вельмі забалочана. Але нашыя продкі вельмі мудрыя, і калісьці менавіта вось тут яны знайшлі сабе месца, каб перапраўляцца праз рэчку Зяльвянку. І вось сюдой, панове, і прайшоў старажытны шлях, які злучыў нашыя колішнія старажытныя гарады Бярэсце і Гародню. Ну, а мясцовыя хлапцы, значыцца, якраз вось тут наладзілі добрую такую пераправу. Ну, такія прадпрымальныя хлопцы зладзілі свой кааператыўчык і перапраўлялі вандруючых з аднаго боку Зяльвянкі на другі бок. Можа, нават на такіх вось лодках. А пазней узялі і пабудавалі тут масток. І пачалі з праязджаючых вандроўнікаў браць маставыя. Ну, хто чым плаціў. Кому былі грошы, той даваў грошы. Ну, а хто там сала, малако, мяса, значыцца. Ну, а ў каго зусім не было чым плаціць, тым прыходзілася здымаць штаны і перапраўляцца праз Зяльвянку ў Брод. Месца ж, панове, тут для пераправы, значыцца, было такое бойкае, народа толкнулося тут шмат, ну і пачаў люд сяліцца каля гэтай пераправы. Ну, пачалі тут сабе хаткі будаваць, хаткі для начлегу пачалі тут ставіць, ну, гатэлямі, якія сёння завуцца хаткі, ну, таму што падарожнікаў тут шмат было, а ў ноч жаны баяліся ехаць, таму што на дарозе і маглі нейкія зладзёгі там перапыніць іх. Ну, асабліва баяліся, кажуць, замежнікі ехаць, таму што навелі сабою шмат грошай у сваіх чумаданах, адпраўляючыся ў вандроўку. Ну, а на дарозе людзі ліхія хадзілі колісь і маглі дзе на дарозе выскачыць недзе з здаравеннымі такімі нажамі і крычаць там па-замежнаму «Good morning, hello, guten tag, give money, please». І што замежніку заставалася рабіць? Даставаць свой чамадан і «money, please», каб застацца жывымі. Так што, панове, лепей было застацца заначаваць тут ля пераправы ў мясцовым гатэльчыку. Здаравей будзеш. Ну, а грошы, конечно, прыходзілася тут трошкі патраціць. Ну, таму што ж гэта за начлег, панове, без добрай чаркі гарэлкі? А? Што гэта за начлег? І мясцовыя тут усё прадугледзелі. Яны тут для пераправы пабудавалі карчму. Ну, і вось расказы, што недзе ў сярэдзіне 17 стагоддзя па Падароску было аж 3 карчмы. І мясцовыя жыхары мне тут распавялі, што будынак адной з гэтых 3 кошмаў старажытных захаваўся і па сённяшні дзень. Гэта вось гэты будынак. Кажуць, што тут таўшчыня сцен аж у 1,5 метра. І вось тут, кажуць, пасля вось карчмы яшчэ была крама Манаполька. Ну, а падчас Другой сусветнай вайны у гэтым будынку размяшчалася палявая раённая ваўкавыская жандармерыя. Ну, а пасля вайны тут быў цэнтр калгаса. Ну, а сёння тут знаходзіцца мясцовая кавярня «Каласок», дзе бывае каласяцца мясцовыя жыхары. Goodbye, Joe, me gotta go, me oh my oh. Me gotta go, pull a P-Road down the bayou. My Yvonne, sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, gonna have big fun on the bayou. Well, jambalaya and a crawfish pie, big egg gumbo. Look, tonight I'm gonna see my Michelle Mio. Pick guitar, feel
А вось першым уладаром, ну, вядомым у летапісах, лічыцца Мацей Войцехавіч Клочка. Гэта ён паходзіў са шляхецкага роду Вялікага княства Літоўска, гербу Павяла. І вось лічыцца, што ў 1514 годзе вось гэтае паселішча Мацею Клочку падараваў сам кароль Жыгімонт I па мянушцы Стары. І вось некаторыя ўпэўнены, што паселішча гэтае і атрымала сваю назву ад слова «падарунак», «падарыў». І ў старажытных кнігах нават пішацца не «падароск», а «падарэўск» ад слова «падарыў», сам кароль. Мацей Клочка, панове, ён на працягу аж 20 гадоў быў старастам ваўкавыскім. А жанаты Мацей Клочка быў за Кацярынай Глебовіч. І вось Мацей разам з Кацярынаю у войска Вялікага княства Літоўскага ставілі аж 65 добра ўзброеных коннікаў. Ну і я вам скажу, што гэта 65 коннікаў. Гэта добры атрад, пакалашмадзіць маглі каго заўгодна. Але ось Мацей з Кацярынай былі не толькі такія ось ваяўнічыя, яны яшчэ займаліся і богаўгоднымі справамі. І вось тут у Падароску Мацей разам з Кацярынай пабудавалі самы першы падароскі касцёл. Але вось дзе той касцёл стаяў, на якім месцы, сёння ніхто не ведае. А вось гэты, панове, падароскі касцёл тут узнік не так даўно. Доўгі час у Падароску не было касцёла, і тут вось было збожжасховішча. І калгас гэта збожжасховішча перадаў каталікам, і яны яго пераабсталявалі пад падароскі касцёл. А недзе, ось, панове, праз 100 гадоў пасля таго, як тут з'явіўся самы першы касцёл, Падароскаму ударыла такая цікавая цётка, княгіня Марына Клочкаўна Падароская. О, дык вось дзякуючы гэтай княгіні Падароскай, панове, у 1630 годзе вось тут у Падароску з'явілася і першая праваслаўная царква. Ну і кажу, што Марына гэтаю царквой вельмі даражыла. Яна пазней ёй перадала фундуш аж у 9,5 валокаў, і апеку над царквой перадала не абы-каму, а Віленскаму Святадухаву манастыру. Колькі вось было дзяцей у гэтай Марыны Падароскай, невядома. Вось я ведаю пра аднаго яе сына Паўла. Павел гэты быў такі хлопец, ну, нядрэнны хлапчук быў. Ён быў у свой час сакратаром самага караля Рэчы Паспалітай Жыгімонта III Вазы. А яшчэ ён быў у войскі ваўкавыскі. Ну, выбітны хлопец такі. Ну, і, кажу, такі быў патрыёт сваёй радзімы, вось хварэў за ВКЛ, за незалежнасць. Ну, такі быў шчыры беларус. Ну, а паколькі беларусы ў той час, вось, якраз у сярэдні 17 стагоддзя пераходзілі ўсе ўніяцтва, ну і ўніяцтва стала, ну, можна сказаць, такой, ну, дзяржаўнай рэлігіяй у ВКЛ, то Павел самых лепшых сваіх памкненняў, вось стаўшы тут уладаром, гэтую царкву праваслаўную, што маці пабудавала, перадае разам з усімі землямі уніятам. Падарос калісьці быў вельмі значным паселішчам. На мапе Тамаша Макоўска 1613 года ён пазначаны як адно з буйнейшых мястэчак ваяводства. Пасля Клочкаў тут уладарылі шляхцічы Дольскія, Тышкевічы, Касцюшкі, Аўсяныя, а ў пачатку 18 стагоддзя Падароск належаў выхадцам з Італіі, з Сципіо дель Кампа. Кажу, што італьянцы вельмі любілі свой Падароск, і калі ўлічваць іх гарачы італьянскі характар, то зусім магчыма, што і сёння па Падароску нехта ходзіць, нават і не здагадваючыся пра свае глыбокія італьянскія карані.
Пасля італьянцаў Дель Кампа, панове, сюды на сталае жыццё Падарожск прыязджаюць шляхцічы Грабоўскія. І вось я не памятаю, хто гэта з Грабоўскі, гэты ці то Павел Грабоўскі, ці то Ксаверы Грабоўскі вырашаюць вось старую уніяцкую царкву разабраць і на яе месцы паставіць новую мураваную уніяцкую царкву. І вось той будынак, панове, захаваўся і па сённяшні дзень. Асвечана гэта царква была ў 1780 годзе у гонар святой Елізаветы. Пасля шляхецкага паўстання 1831 году гэтую царкву уніяцкую перадалі праваслаўным. Ну а калі тут усталявалася польская ўлада ў 1920-х годах, то праваслаўная царква была перададзена каталікам, і гэта быў касцёл. Ну а калі сюды прыйшлі бальшавікі ў 1939 годзе, то, як вы самі разумееце, ім не патрэбны былі ні цэрквы, ні касцёлы. І яны з храма зрабілі звычайны калгасны склад. І толькі ў 1991 годзе храм быў ізноў вернуты вернікам, і на сённяшні дзень тут знаходзіцца праваслаўная царква Святой Троіцы. У Падарожску, панове, захавалася амаль цалкам вось старажытная планіроўка мястэчка. Вось гэта рынкавая старая плошча. І сюды сходзяцца ўсе галоўныя старыя вуліцы Падарожска, старога мястэчка. І вось сюды праходзіць і стары шлях з Брэста на Гродна. І вось тут, на гэтай плошчы колісь, і праходзілі знакамітыя падарожскія кірмашы. І вось тут, на гэтых кірмашах, на самым пачатку 19 стагоддзя, можна было заўважыць аднаго такога малога, такога галапузага, смаркатага шляхцюка, які тут шмыгаў паміж вазамі і цікавіўся ўсім. Ну, значыцца, і вось гэты малы хлапец, паважанае панства, калі вырас, то стаў знакамітым філосафам, археолагам, місіянерам, і звалі яго Максімільян Рыла. Энцыклапедычная даведка. Рыла Максімільян Станіслаў нарадзіўся 31 снежня 1802 года у збяднелай шляхецкай сям'і у Падарожску. Філосаф, археолог, арыенталіст, каталіцкі місіянер на Блізкім Усходзе і Паўночнай Афрыцы. Скончыў павятовую школу і полацкую езуіцкую акадэмію са званнем магістра філасофіі. З 1820 года вучыўся ў Віленскім універсітэце. Пасля выгнання езуітаў у 1820 годзе з расійскай імперіі Александрам I вучобу Максімільян прадоўжыў у Грыгарыянскім універсітэце ў Рыме, дзе атрымаў званне прафесара філасофіі. Праславіўся Максімільян Рыла ў Рыме як прапаведнік на плошчах. З 1833 года святар Максімільян Рыла дасканала валодаў італьянскай, французскай, арабскай, персідскай і іншымі мовамі. З чэрвеня 1836 года ён накіраваўся на Бліжні Усход з мэтай заснавання каталіцкай акадэміі. Адтуль з-за палітычнай нестабільнасці быў вымушаны перабрацца ў Месапатамію, дзе першым з еўрапейцаў правёў раскопкі старажытнага Вавілона. Сабраў багаты этнаграфічны матэрыял аб народах Турцыі, Ірака, Сірыі і Лівана, аб прыродзе басейнаў Тыгра і Еўфрата. Вось за гэта ён быў абраны ў папскую археалагічную акадэмію. У 1841 годзе Максімільян Рыла у Бейруце заснаваў каталіцкую акадэмію, якая сёння завецца Бейруцкі універсітэт святога Іосіфа. Жыў і на Мальце, дзе стварыў школу езуітаў. З 1844 года рэктар рымска-калегіума. З
С 1846 года Максимилиан – апостольский викарий Центральной Африки у Хартупе. Помер 17 червня 1848 года. Максимилиан рила панове, ён памёр у час свайго падарожжа па бліжнім усходзе. І вось кажуць, што ягонымі працамі вельмі ж захапляўся ягоны зямляк, тагачасны вось уладар Падарожска, які тут тады уладарыў. А гэта быў Роман Бохвіц, ну, сын знакамітага пісьменніка Фларыяна Бохвіца. І вось Роман Бохвіц, кажа, сюды прыехаў недзе ў 1854 годзе. І адразу ж тут распачаў сваю дзейнасць. Ну, кажуць, першае, за што ён узяўся, гэта, значыцца, за будаўніцтва тут сабе хаткі. Ну, хатка тут і раней, канешне, была. Ну, яе пабудавалі недзе ў 18 стагоддзі тагачасныя уладары. Але Роман вырашае будаваць тут сабе, ну, сапраўдны палац. І дзеля гэтага ён выклікае з Вільні архітэктара і будуе на месцы той старой хаткі вось гэты палац. А вось пасля Бохвіцаў тут уладарылі, ну, тут быў, значыцца, калгаснікі. Тут быў цэнтр праўлення калгаса падарожскага. Ну, а вось на сённяшні дзень гэты цудоўны будынак стаіць пусты і чакае сваіх новых гаспадароў. Вось панове кажуць, што мабільная сувязь дрэнна працуе пры вось дрэнным надвор'і. А я вам скажу, што я вось праверыў і працуе цудоўна. Асабліва мабільная сувязь МТС. Бо мабільная сувязь МТС працуе і ў дождж, і ў снег, і нават на дне гэтага Падарожскага возера. Не верыце? Зараз праверым. Давайте пры іншым надвор'і. Роман Бохвіц, панове, ён яшчэ задоўга да таго, як рускі цар адмяніў прыгоннае права, вось тут у Падарожску вызваліў сваіх сялян ад гэтай залежнасці і перавёў усіх сваіх сялян у разрад арандатараў. Ну, але былі, канешне, такія, которые працавалі тут на пана, але яны з радасцю ішлі да яго на працу, таму што ён тут плаціў ім вельмі добрыя грошы. І вось тут яшчэ побач з палацам у парку захаваліся тыя гаспадарчыя пабудовы, дзе і жылі гэтыя сяляне, дзе і працавалі. Святу землю найшов, ще як небом до тебе йшов. На тій землі любов жива, правда гола й віра сліпа.
Роман Бохвіц, панове, гэта быў вельмі такі добры дбайны гаспадар. Ён тут вось у Падароску пабудаваў у 1862 годзе бровар, які працаваў яшчэ аж до 2000 года, уяўляеце, і выпускаў прадукцыю. А яшчэ там на речцы Зяльвянка ён паставіў млын, які працаваў па навейшых тагачасных тэхналогіях. І млын, дарэчы, таксама прастаяў амаль до 1970 году. Ну, а вось тут у яго былі кароўнікі. У яго была вялізная малочная ферма. І кароўнікі, расказваюць, былі вельмі прыгожыя. Вось крылы гэты былі з вялізных валуноў пабудаваны, а сярэдзіна кароўніка была двухпавярховая, з гатычнымі арачнымі вокнамі, а перад уваходам стаялі нават 4 вялізныя калоны таўшчынёй, кажуць, у метр. Ну і, мусіць, нездарма такі вось Бохвіц тут кароўнікі пабудаваў, таму што каровы сюды былі завезеныя здалёку, з Галандыі і Германіі. А вось праз эту, панове, уязную браму Бохвіцы заязджалі ў свой маёнтак. А тут, канешне, вісеў герб Бохвіцаў, сцяг Бохвіцаў. Ну і тут сустракалі шматлікіх гасцей, якія ехалі да іх у госці. Вось праз гэтую браму пакінуў свой маёнтак і апошні уладар Падароска, гэта Оттан Бохвіц. Справа ў тым, што ў 1939 годзе, калі сюды прыйшлі бальшавікі, то Оттан Бохвіц не з'ехаў, не ўцёк з Падароска, таму што гэта яго родная зямля, і чаму ён павінен адсюль уцякаць? Але ён быў тут арыштаваны і праз гэтую браму вывезены ў ваўкавыскую турму, дзе і скончылася ягонае зямное жыццё. Дзе быў пахаваны вязень ваўкавыскай турмы Отто Бохвіц, апошні уладар Падароска, ніхто не ведае. Канешне ж, вось сюды, дзе стаяла колісь капліца роду Бохвіцаў, яго не павезлі. Ды і саму капліцу ў 1939 годзе зарывалі. А пазней захацелі зраўняць зямлёй і гэтую гару, на якой знаходзілася капліца. І вось тут на гары пачалі браць жвір, але наткнуліся на косці, на чалавечыя пахаванні на гэтай гары. І пасля гэтага гару пакінулі ў спакоі. У Падароску, панове, захавалася вельмі шмат такіх цікавых колішніх дамоў. Вось гэты драўляны дом, панове, ён быў пабудаваны яшчэ тут за польскім часам. І тут была мясцовая гміна. Ну, а вось той будынак, панове, такі цікавы, не падобны на ўсе дамы, якія тут ёсць у гэтых краях, той узнік тут падчас Другой сусветнай вайны. Нямецкія афіцэры, якія тут былі, мусіць, хацелі тут застацца надоўга ў Падароску, упадабалі гэта сабе месца. Ну і вось тут у сядзельніках там была панская скарбніца. Яны яе разабралі і з гэтага матэрыялу, з гэтых камянёў пабудавалі сабе вось гэты дом у сваім нямецкім стылі. Так і стаят тут гэтыя дзве хаткі, адна польская, другая немецкая.
Ну што ж, панове, надышоў час развітвацца. Так што да сустрэчы ў новым месцы і ў гэты ж час. Да пабачэння!